у глыбіні душы беларусы гэта такая паганская нацыя. No, w niekim sensie tak. І няма да чаго вяртацца. Zmiast on zostaje tradycyjnym. То есть во всем виновато то, что они не сильно белорусы. Мы будем говорить про национальную идею. Мы живем в мире наций. Место белорусов у сусвете. Циником выступаю здесь я. Идея X на Еврорадио. Вітаем усіх слухачоў Еўрарадыё. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Як заўсёды, вядучыя праграмы Максім Гаруноў і Зміцер Лукашук. І мы сёння у Беластоку, у рэдакцыі нашых сяброў газеты «Ніва». І сустракаемся з самым вядомым гісторыкам Олегом Латышонком. Добрый день, спадар Олег. Добрый день. Спадар Олег, можно я пачну, может быть, так нязвыкла нашу программу про нацыянальную ідэю? Вот есть такие, ну, не знаю, там, казки, ці фэнтэзі, калі там такая ситуация, что вот есть некий народ, и он, скажем, страціў свае нейкія святыні, ці нейкія таемныя веды страціў, але недзе там, у нейкіх глыбокіх пушчах, за гарамі ёсць асобная частка гэтага народа, якая храніць гэтыя веды, гэтыя таямніцы. Можа, так і ў Беларусі з нацыянальнай ідэяй. Вось шукаем яе, і адныя людзі кажуць, няма нацыянальнай ідэі. Лукашенко кажа, не дараслі яшчэ беларусы да нацыянальнай ідэі. А можа, у Беларусі-то яе няма, а вот на Падляшшы беларусы, якія жывуць у Польшчы, захавалі гэтую таямніцу і могуць перадаць усім астатнім тытульнай нацыі Рэспублікі Беларусь гэтыя веды пра нацыянальную ідэю. No, na żal, гэта толькі было б пажаданне, калі гаварылі, што на Беластоczynie і П'емонт беларускі, і што тут сапраўдныя беларусы жывуць, і школы ёсць беларускія. Гэта ўсё было таким пошукам аб'ятаванай зямлі, што дзесь там ёсць такая сапраўдная Беларусь. Безумоўна, на пачатку 90-х беларуская Беласточчына была такім апошнім астраўком традыцыйнай беларушчыны, паколькі у нас яшчэ існавала тады сялянства. Яно жыло на сваіх гаспадарках, у сваіх вёсках. Тое, чаго ўжо не было у Беларусі, дзе ўжо гэты калхозна-саўхозны лад увялі і захоўваліся нейкія вясковыя традыцыі, але то ўжо не тое самае. Тут у нас быў гаспадар на сваім. На жаль, праз 30 гадоў і іх ужо няма. Проста засталіся толькі фермеры і пенсіянеры на вёсцы, альбо ўжо дачнікі. Так што апошні агмень гэтай нашай сапраўднай беларушчыны ўжо таксама выпараваў. І нічым мы не рознімся ад Беларусі у Рэспубліцы Беларусі, апрача таго, што там пануе расійская мова, а у нас польская. Такім чынам атрымліваецца, што у Беларусі ідзе расейшчыванне, русіфікацыя, а тут паланізацыя беларусаў. Так, то вельмі хуткімі тэмпамі. Так што ўсё паказвае, што тут беларусаў ўжо засталося 50 000. Калі улічыць, што 150 000 больш-менш праваслаўных і яшчэ са 100 000 католікаў, якіх яшчэ дзяды гаварылі па-беларуску, дык вельмі ўжо мала беларусаў тут. А што можа ўратаваць беларусаў Беларусі ад русіфікацыі, а беларусаў Польшы ад паланізацыі? Можа, вось гэтая невядомая нам пакуль нацыянальная ідэя? No няма нічога такога. Я сам шмат пра нацыянальную ідэю пісаў, але я її разумеў толькі так, што павінна была з'явіцца нейкая ідэя, што ёсць нейкія беларусы, і што гэтыя беларусы гэта мы. Бо адна справа, калі пра беларусаў пішуць яны, а другая справа, калі хтось кажа мы беларусы. І гэта я лічу беларускай нацыянальнай ідэяй. Проста dla mnie to była idea istnienia białoruskiej nacji, przy czym już znutry, kiedy mówimy my Białorusy. I to taka idea wielmi poznaje.
Гэта другая палова 19 стагоддзя. Ну, прынялася на пачатку 20-го, і так ужо яна існуе. На жаль, абставіны памяняліся, паколькі паводле мяне тым, што давала такі імпэт беларускай ідэі nacjonalnej i pierwszy za wszystko nawet nie stolki idei nacjonalnej, że używaniu białoruskiej mowy jak nacjonalnej była rewolucja, pokolki ni rosyjska kultura, ni polska, jakie panowali wtedy u Białorusi, Białorusów nie przyznawali. Takim czynem i tych niższych plastów prosta. I takim czynem białoruska mowa była pryladaj zmagania za to, jaka ludźmi zwaca. Upala, ja to все rozumiał. Nie to jest to nasza mowa prygorza, miłogłoczna, że ta mowa dziadów, pradziadów. A życie tych dziadów i pradziadów było podle. Trzeba jasno сказать. Nikomu wtedy nie było u голову, nie przychodziło u голову żyć tak jak dziady i pradziady. I znowu skażę słowami poeta. I będzie unukał panowanie tam, gdzie siachonia placza dzied. Okazało się, paśla перемоги bolszewików, że można podnieść na przystupkach hierarchii z rosyjskiej mowy. Kiedy wszystkie te plasty wyższe byli zniszczone, to sielanie mogli podnieść do uzrownia panów z rosyjskiej mowy, kiedy odrakli się swojej. A tu u Polski, paśla II świetnej, tak samo ta komunistyczna władza ochotna przymala tych sielan pod jednym warunkiem. Będziecie wy mówić po polsku, a nie po białorusku. Takim czynem nie macie realnej idei, dla jakiej białoruska mowa była przyladem. Liczę, że to możliwe jeszcze z wierchu, kiedy przynajmniej częstka elity nareszcie zrozumieje, jaka kieruje Białorusią, że białoruska mowa to marker. No, kiedy nie będzie białoruskiej mowy, to jak Paweł Cieraszkowicz сказал, znikaje absolutna podstawa istnienia Republiki Białorusi. Ona była tylko temu stworzona, że ludzie mówili po białorusku. Kiedy nie mówić po białorusku, Białoruś niepotrzebna i długo ona nie będzie istnieć jak kraina Rasiejca pierwszej czy drugiej kategorii. Druga możliwość skorzystać jak przykładu, jak robić rewolucję. No ale na to, jak baczę na Białorusi, nie ma ochotnych, osobliwa u białoruskомовnej opozycji. Kiedy idzie pro Białostoczy, no to tu dużo faktycznie takiej przykłady, takiej możliwości skorzystania białoruskiej mowy jak przykłady nie ma, pokolki no. Można by про autonomię zahawaryć, prosto my 30 lat temu jeszcze говорили i tak samo było to wielmi takie, nadawała impet naszemu ruchu. No, my tu możemy już spodziewać się tylko, że все-таки на Беларуси белорусская мова переможет. Вы сказали, что белорусов осталось 50 тысяч, так, а православных здесь 150 тысяч. Так. И все эти православные, скорее всего, поколение, может быть, 2 назад, скорее всего, они пользовались белорусским языком. Так. А можно ли сказать, что для белорусов религиозная идентичность оказалась сильнее, важнее, чем национальная? А белорусы легко меняют язык, легко меняют национальность, да, они становятся поляками, но при этом остаются христианами восточного обряда, остаются православными. То есть православие для них важнее, чем национальная идентичность. Ja by tak nie skazał, to nie tak po prostu, pokolki tu idzie proces katolicyzacji, to znaczy przechodu prawosławnych u katolictwa. Praktyczne usiemieszane służąstwo prawosławno-katolickie dają w wyniku dzieci Polaków katolików. Tak, że przy tym, kiedy ja mówię pro prawosławnych, to mają na uwiecie prawosławnych takich, że jany jak chrześcijany u cerkwie i to wszystko. Jany nie chodzą u cerkwu, jany osobliwa molać. Jana jeszcze liczy się prawosławnej, ale to tylko już apocznie pokolenie, pokolki mają zjawu polskiego szawinizmu prawosławnego.
wśród prawosławnej młodzi. Naszumieli marszy wykla tych żołnierów u Hajnowcy, janyż organizowany prawosławnymi Polakami. Tak, że jaka to identyczność, ja nie wiem, ona schizoidna i ona jak schizoidna identyczność, ona długo nie utrzymaється. Вони się wybiorą i будуть Polakami katolikami. Ну, просто вот, хорошо, а тогда получается так. Вот есть две идентичности, национальная и религиозная. Да? Национальная, она вроде как более современная, религиозная, она более старая. Да, так вот, национальная у белорусов, она уходит быстрее, чем религиозная, чем более старая идентичность. Можно так сказать? То есть от языка избавляются быстро, а от религии, ну вот как бы через еще пару поколений религия держится. Tak można сказать, że uśrodki ta больше tradycyjna, religijna, ona i больше ustojliwa. Ale говорю, i ta ustojliwość ma swoje mierzy i widać, że przyszło apostnie pokolenie, pokolki kaliści na zjezdach prawosławnej młodzi na Świętej Góry Grabarcy przyjmała udział 5000 młodzi, a teraz 500 nie nazbieraється. To za одно поколение такая разница, маем 10 раз мniej. А можно ли из этого сказать, как бы мы знаем, вот из историки часто пишут, что религиозная идентичность – это ну, как бы, когда человек не чувствует себя причастности к нации, но чувствует больше себя, ну, больше ассоциирует себя с религией, это, в общем, такая идентичность крестьян. Да, людей деревни. Вот людей... To nie to jest. Pokolki te sielanie jeszcze najdłużej zachowują się, przynajmniej na tym uzrowni deklaracji szteny Białorusy swoją identyczność. A my mamy tu już garadzką, z Wielkiego Goroda Białostoka, czy z miasteczek jak Bielsk czy Hajnówka, do czynienia z ludźmi, jakie już w trzecim pokoleniu garadzanie, i u ich już mocna polska nacjonalna świadomość, a ta religijna, prawosławna ma drugoradne znaczenie. I ona dla nich nieważna, dla nich ważne są te Polaki. Атрымліваецца, што зараз ужо і ў Беластоку, а тым больш там дзе-небудзь, і нават ужо ў такіх невялікіх мястэчках, як тая ж самая Гайнаўка, дзе ёсць беларускамоўны ліцэй, ўсё адно дзеці, хоць і ходзяць у беларускамоўны ліцэй, яны больш сябе лічаць вот палякамі, і вот нейкая вот такая польская свядомасць іх большая, чым беларуская. No na żal tak to wygląda, przy czym licej on nie białoruska-mowny, tam jest białoruska mowa jak przedmiot. Wielmi szmat zależy od nastawników, ale ja nie zdolny suprotstawiać тому, że baćki nie wychowują tych dzieci. No, jest taka, no, faktyczna była polska szowinistyczna organizacja Narodowa Hajnówka. To u tej Narodowej Hajnówce mała, że to palowa była prawosławnych, to jeszcze czastka mianowita z tak zwanego białoruskiego liceja. У нас вот некаторыя удзельнікі нашай праграмы кажуць, што для таго, каб беларусам усвядоміць сябе беларусамі, каб неяк далей развівацца, каб захавацца як нацыя, яны павінны вярнуцца да традыцый сваіх продкаў, да культурнай спадчыны. Ну, мова гэта зразумела. Але вот слухаючы вас, так у мяне такое адчуванне, што калі кажам пра традыцыі нейкія там продкаў, спадчыну гістарычную, культурную, то асабліва і нема да чаго вяртацца. No to jest to faktyczna jość, to ona zachowana jest, mianowicie dziady. Takiego rodu spadczyna doskonale zachowuється, a niejakie tradycje, a czyje, a jak to wyglądało, to już sztuczne konstrukty, u się te radzimy je wiery i tym podobne. Nie ma trzeba używać do tej samej wady. Ja chociaż historyk to wszystkich leżu u buduczyniu i думаю, że to trzeba przydumliwać jakieś nowe sposoby, a nie odklikać się do tradycji martwej. To jest to, zachowała się z tradycji, jak raz to jest to faktyczna już osnowa naszej identyczności, jak na przykład pierzał się kult продков, dziady, to ono żywoje. Nie ma do czego, nie ma przyczyny wiertаться do tego, że to bardzo dobrze trzymaється.
Ну, я гляжу, что вот у нас вот такие традыцыі, як дзяды адзначаць, як купалля святкаваць, іншыя такія народныя святы, абрады, якія прыйшлі яшчэ да нас з паганскіх часоў, нават мацнейшыя за розныя рэлігійныя святы, не кажучы ўжо пра дзяржаўныя там нейкія святы. То есть мы такія у глыбіні душы беларусы гэта такая паганская нацыя. No, w niekim sensie tak. No, prosta, jak to nazowiem, ale mianowita sama je trwała je u nas ta da chrześcijańska. Ja baczę, że to, no co ja, to znaczy, że kto zajmuje się naukowo tym, to baczać to, jak te pagańskie tradycje przyjęli formy chrześcijańskie, ale zmiest on zostaje tradycyjnym. Przy tym u białoruskości nie ma na religii budować, pokolki my rozróżnieni religijna na prawosławnych pierwszych i katolików, przy tym jeszcze szmat protestantów. Nie ma stworzyć taką nację na wzór Polaków. Polaki, katoliki, wiadomo, i to już czastka ich, zaprawna czastka ich identyczności. U Białorusów, jak nacji, element religijny wielmi nieokreślony. Skażem, chrześcijaństwa, to nie może być czastka identyczności zaprawnej takiej pokolki, ono rozróżniona, ono nawet nakierowuje ludzi suproć siebie, temu uzniknienie białoruskiej nacji stało możliwym, kiedy mianowite te все religii послабели. От да вас пытанне як да гісторыка. Скажите, вот мы говорим про тое, што беларусы павінны адчуць сябе беларусамі, з гордасцю сказаць, што вот мы беларусы, а для гэтага ім трэба, каб было чым ганарыцца. Павінна быць такая вялікая гісторыя у беларускага народа, дзе пастаянна беларусы гэта ўсё. І, можа быць, у нас зараз не хапае такой гістарычнай спадчыны, з якой мы можам паглядзець і сказаць, так мы ж тут ледзь не лепшыя ва ўсходняй Еўропе. Можа быць, нам не хапае такіх гістарычных міфаў, міфалогіі такой. І трэба яе стварыць? Ja wiedziałem, że szmat ludzi tak думає i szmat komu to potrzebne. Dla mnie to dzieciacze. Prosta mnie nie trzeba użo. Może kiedyś był młody, to potrzebował herojów. Ale teraz ja Białorus nie tam, że moje przodki jakieś wielkich, no, mieli jakieś tam wielkie osiągnięcia czy patrzyli. Prosta mój dziad był Białorusem. Mój baćka był Białorusem, maci jest białoruska i to i ja Białorus. Ja przy tym nie liczę naszymi triumfami, wszystkich tych triumfów Wielkiego Kniastwa Litowskiego. Do rzeczy, to była raba ładalnicka dzierżawa, jaka marna skończyła i odklikać się do jej nie ma nijakiego sensu. My mamy historię pośpiechu białoruskiej nacji, jaka zaczynaje się idejna z połowy drugiej XIX stulecia, a faktycznie z początku XX i za jedno stulecie my, sielanie, zbudowali nację, dzierżawę z niczego. Prosta jak baron Münchhausen, wyciągnęli siebie z bolota za włosy swoje. Kiedy poglądać, to wszystko to odbyło się przy życiu mojej babuli, jaka narodziła się przy cary, jeszcze u carską szkołę chodziła, a pomierała, kiedy Aleksander Łukaszenka był już drugi termin prezydentem Białorusi, to to jest pośpiech. I tym trzeba honoryć, a nie перемога najomnika u bitwie podworczej. Тым не менш, зараз да, сапраўды, стварылі сваю дзяржаву, як Мюнхгаузен выцягнулі сябе, але зараз шмат хто кажа пра рэальную пагрозу гэтую дзяржаву і страціць незалежнасць і суверэнітэт. І, адпаведна, што нам трэба зрабіць, каб паставіць мову на ахову мяжы? Ці паставіць што? Як нам wytrzymać to dalej? Nie, no pierwszą się mową, pokolki, no, ona już jakby samym uwłacableniem naszej historii. A no, безумовно, trzeba pokazywać bogatą spadczynę Białorusi, ale to za mało.
nie utrzymaється nacja na samej historii. Kali uczyć historii, to pierwsze za się nacjonalnej. W Białorusi stawiać pomniki usim, tylko nie Białorusam. Jeszcze nie postawili pomnika ani jednemu naszemu wielkiemu prawadyru, niejakim działaczom. Ну чому? Вот Сапеги открыли у Слоніми, Dobra, no, ale- Гедеміну открыли. No to ж говорю, nie Białorusy one byli. No. A te Jedeminy i Mindaugi to proste okupanty w moim rozumieniu. Добре, якому, от, на ваш погляд, сапраўднаму беларусу варта поставіць помнік? Івану Луцкевичу, no, to, Антону Луцкевичу, Józefu Waronku. One nas stworzyli, a nie Kupala Skola Samawicz pomnik. Jak idzie pro dzierżawnych działaczów, to im trzeba mianowita tym, jaki stworzyli białoruski nacjonalny ruch i białoruską dzierżawę. Батькам заснавальнікам БНР. BNR-u to tylko i wykluczne. Nikomu больше tam nie warto u nas stawić pomnik. Калі ўжо Да, калі ласка. Вот важный вопрос. А с вашей точки зрения, вот не кажется ли вам, что тот факт, что белорусы и в Беларуси, и белорусы и в Польше, и, возможно, и в Литве, они уходят, это в том числе и потому, что Беларусь экономически не самая благополучная страна вот в этом регионе. То есть, если сравнивать Беларусь с Польшей, Литвой, Латвией и Эстонией, и с Россией, то, в общем, может показаться, что Беларусь здесь, она, наверное, самая бедная. Да, и на этом основании, в общем, поскольку Беларусь не демонстрирует никаких экономических успехов, да, зарплаты не растут, да, квартиры не увеличиваются у людей, машины не становятся более новыми, да, там, с каждой новой покупкой, то людям, в общем, проще ассоциировать себя с более экономически успешными нациями, которые здесь вокруг есть. Это и Литва, это вот в Польше это Польша, в Эстонии там, это эстонцы. No безумовно tak, no ale to Białorusy wybrali ten szlak, wybierając uładu, jaka teraz na dzisiejszy dzień istnieje. Kiedy глядeć na wychodną sytuację, kiedy jak zaczynała się na początku 90., to te same szanse były u Białorusów. To i u sąsiadów, no, żył w Polsce, jeździł bezupłynną Białoruś, żyliśmy na tym samym uzrołni. A teraz 2 razy Polska опередила, когда идет про показчики Беларусь. 2 раза. То есть, смотрите, вот я сейчас смотрел свежую статистику, эстонцы, у них вот, они там регулярно подсчитывают свою среднюю зарплату, сейчас это 1408 евро в месяц, это средняя зарплата по Эстонии. Это уже на 200 с лишним евро больше, чем средняя зарплата в Москве даже. А вот если мы предположим, что такие же средние зарплаты, как в Эстонии, были бы сейчас в Беларуси, как вы думаете, ситуация здесь была бы лучше? Ну, я имею в виду с белорусскостью, с православной церковью и с прочим. Nie, to kiedy była lepsza jest białoruska sytuacja, z białoruskością sytuacja, to było tak jak w Polsce, a pokolki było gorsze, a stała jeszcze gorsze, to i tak będzie Białoruś tonąć z taką mianowita identycznością. Атрымліваецца, што з-за таго менавіта, што беларусы не ўсвядомілі сябе беларусамі, не ўсвядомілі сябе нацыяй са сваёй ідэнтычнасцю, з-за гэтага і эканамічныя такія вот праблемы. Безумовно, схапіліся Росія як п'яны плота, і так стоим лечки ставить чечен. То есть, смотрите, давайте просто мы сейчас выясним, что первым, там, яйцо или курица. Сначала белорусы не сильно осознали себя белорусами, и потом выбрали неправильного президента, и из-за этого, в общем, они растворяются в окружающих народах. Или наоборот, они не выбрали себе не того президента, и, в общем, в итоге... Nie, to jest pierwsze, безумовно. То есть во всем виновато то, что они не сильно белорусы. Jeszcze chcę podkreślić, nie prezydent winowaty, a naród. No, taki naród i takie wyniki. Што мы маем па выніку? Вот для таго, каб народ нешта ўсвядоміў, атрымліваецца 2 моманты. Ну, на сённяшні, да, вот раней было так. Народ сябе не ўсвядоміў, адпаведнага прэзідэнта выбралі, той ухапіўся за Расію і маем, што маем. Але на сёння што рабіць? Що ж таки нейкім чынам зрабіць так, каб Беларусь зрабіла эканамічны рывок, і потом сказаць, так вот это ж Беларусь, вот мы беларусы, дык вы ж разумееце, вот, ці што, ці паставіць помнікі братам Луцкевічам, і гэта народ неяк так... Nie zrobić Białorusi niejako ryłka bez wielmi mocnej nacjonalnej świadomości. Wiadomo, Korejcy zrobili ten rywok, a pokazać Japońcom, że oni nie gorsi, że oni Korejcy zdolni to zrobić. Bez tego w dobrym znaczeniu nacjonalizmu niejaki rywok jeszcze nie ma chcemy, pokolki
no, musi być idea, czemu my mamy tak ciężko pracować, czemu mamy sobie odmawiać niczego, a sama idea progresu to za mało. І ми вяртаемся до пачатку нашай размовы. Павінна быць ідэя, дзеля чаго мы гэта мусім. У вас вот вы можете прапанаваць беларусам такую ідэю, дзеля чаго б яны вот маглі працаваць упарта, можа быць, пэўны час зацягнуўшы паясы і пакутаваць ад нястачы, але вот дзеля ідэі якой? Тут маємо зачароване кола, покуль білоруси не усвідомлять себе особна нація, яка має якісь задачі, так нічого не отримається. Тут справа, перш за все, для кіровних кругов, які повинні зрозуміти, що коли вони думають категоріями держави, а не привати, так, що я нахапаюся і з'їду на захід. Так что no, można podnieść naród tylko, kiedy on powierzy, że zachocze sam sobie dokazać, że on może. No tak jak z tymi kalwinistami, u nich jest idea predestynacji, że jakby jego los kalwinista nakanowany, to on chce sobie samemu dokazać, że Bóg z nim i temu on tak ciężko pracuje, czy może pracował kiedyś. Вот, еще такой вопрос. Вот, предположим, вот все-таки этот огонь разгорелся, да, и белорусы как-то поверили, и экономический рост начался. Вот с вашей точки зрения, какова вероятность, что поляки, да, и, допустим, белорусы догнали поляков, ну, чудо случилось, да, там, или перегнали, это прям совсем чудо. Так вот, какая, вот с вашей точки зрения, появится какое-то такое движение среди поляков, которые будут переходить, будут становиться белорусами, а белорусчивание может начаться или нет? Обратный процесс. Nie chłodka i niewielkimi tempami, ale будуть ludzie przechodzić. To jawne. Nawet ciepier środki, no kolkaś Polaka umalela, i stanowili się na Białorusem. Яшчэ раз я скарыстаюся вашымі ведамі як гісторыка, паспрабую. Ўсё ж такі вот у гісторыі Беларусі, асабліва вот, можа быць БНР, пра айцоў-заснавальнікаў казалі. Можа быць там у гісторыі была нейкая фраза, нейкі лозунг. Тады, можа быць, вот як пісаў Янка Купала, там, як сказаў Олег Трусаў, Янка Купала сфармуляваў наш самы такі адзіны лозунг ці нацыянальную ідэю двумя словамі «Жыве Беларусь». Вот, можа, где-то там у гісторыі ёсць такія вот словы, сказаныя кімсьці, якія можна зараз у сённяшняй сітуацыі, якая ёсць у Беларусі, прапанаваць як нацыянальную ідэю. Nie odważył się nawet думать про это. Ja żyję tym naborem jako wieńczeniem, że ty licz żywie Białorusi, jakby nawet nikogo nie думał, że to tu lepsze można znaleźć. То есть «Жыве Беларусь» – гэта лепшая такая і лозунг, і нацыянальная ідэя, якая ёсць на сённяшні дзень. Так, я іншай не бачу просто. І яшчэ ёсць такое меркаванне, што вот і вы, дарэчы, таксама сказалі, што калі эліты зразумеюць, ці дзяржаўныя чыноўнікі, кіраўніцтва дзяржавы зразумее, што трэба ўсё ж такі нам нацыянальнае ставіць на галоўнае, а не нейкія прыватныя інтарэсы, што вот, маўляў, Лукашенко загаворыць, ну, ці не Лукашенко, а прэзідэнт Беларусі, загаворыць па-беларуску, праз месяц загавораць усе міністры, а праз паўгода загавораць усе астатнія чыноўнікі. А калі чынавенства будзе, то тады і беларусы астатнія загавораць паступова праз пару гадоў. Магчыма такое, вот як вы думаеце? Ja думаю, што no, хутчэй тут трэба, каб выбраць, можа інакш, што тут трэба, каб гэтая роўная эліта у шырэйшым значэнні гэта зразумела, што калі не будзе беларускай мовы, дык усё, што яны нажылі пасля далучэння да Расіі, прападзе хутчэй ці пазней. Яны могуць спадзявацца, што я сабе мяне прымуць, я захаваю сваё, але так не будзе. No to што ясна, no, ніхто не будзе з імі лічыцца, можа на самым пачатку, але вельмі хутка іх прыбяруць. Атрымліваецца такая вось сітуацыя, калі ўсё ж такі мова павінна быць, але яе павінны найперш і мову, і нацыянальную ідэю, атрымліваецца, прапагандаваць
кіраўніцтва дзяржавы, а з другога боку бы що ж таки нацыянальную ідэю, гэты лозунг «Жыве Беларусь» найперш павінны для сябе прыняць не людзі шараговыя, не там які-небудзь дядя Петя, які на трактары поле арэ, а менавіта эліта, кіраўніцтва дзяржаўнае. Вот калі яно зразумее, што жыве Беларусь, тады і нешта здарыцца. No tak, no гэта трошки і на цуд выглядае, каб яны так зрабілі, але то я лічу, што гэта іх інтарэс проста, ну нарэшце можа зразумеюць. Атрымліваецца, вяртаемся ізноўку да гэтага лозунга, да гэтай ідэі, якая жыве ўжо шмат гадоў і якую зараз у чарговы раз вот і гаспадар Олег Латышонак таксама прапаноўвае беларусам, а найперш кіраўніцтву Беларусі прыняць як нацыянальную ідэю. Два словы: «Жыве Беларусь». Максим Гаруноў, Зміцер Лукашук, Олег Латышонак. Дзякуй вялікі. І на заканчэнне нашай праграмы такі вось падаруначак ад Еўрарадыё і нашых партнёраў, крамы з нацыянальным каларытам «Сымбаль-бай». Нацыянальная ідэя. Двумя словамі «Жыве Беларусь» на гэтым кубку. Дзякуй вялікі, гаспадар Олег. Вельмі дзякуй. Ідэя X на Еўрарадыё.